Кнігарню «Спадчына» ведаюць і любяць многія пакаленні маладзечанцаў. 6 чэрвеня кнігарня адзначае юбілей – 70-годдзе. У гонар гэтай значнай даты для ўсіх пакупнікоў дзейнічае акцыя «Нам 70 гадоў, вам 7 дзён зніжка 10%». З 1 па 7 чэрвеня дзейнічае зніжка 10% на ўсё – кнігі, канцылярскія тавары, сувеніры. Акрамя таго, у дзень юбілею, 6 чэрвеня, першыя 10 пакупнікоў атрымаюць памятныя падарункі. На паліцах тысячы кніг, ад сусветнай класікі да дэтэктываў і фэнтэзі, коміксы, кнігі для самых маленькіх і многае іншае. «Спадчына» прапануе амаль усе книжные новинки краины. Одно из популярных направлений – это «Читай книгу, смотри фильм». То есть экранизация, когда выходит книг, там маленькие женщины и книгу сразу покупают с кинообложкой. У «Спадчыне» вялікі выбар вучэбнай літаратуры для школьнікаў і студэнтаў. Цяпер дзейнічае спецыяльная акцыя – зніжка до 20% на зборнікі тэстаў для падрыхтоўкі да цэнтралізаванага тэсціравання. Подготовка сейчас идет к ЦТА и сдаче экзаменов. Вся нужная литература для подготовки к экзамену у нас есть в наличии в полном ассортименте. Усе ведаюць, што кніга па-ранейшаму застаецца лепшым падарункам. Самы час зрабіць такі падарунак сабе і сваім сябрам. Зніжка 10% дзейнічае ўвесь тыдзень да 7 чэрвеня уключна. Кнігарня «Спадчына» працуе кожны дзень. Адрас вуліца Прытыцкага, 7.